Магчыма, вы думаеце, што гэта ў мяне рагатка. Ну, амаль што. Можна было б ёй пастраляць, але беларускія жанчыны знаходзілі для такога інструмента трохі больш карыснае прымяненне. Называецца гэта штука рагулька, і яна выкарыстоўваецца для таго, каб плясці вяровачкі. Бяром нітачкі і зараз пакажу, як нітачку сплясці ў вяроўку. Навошта плесці вяровачку? Ну, таму што нітка можа быць не такая моцная, як там трэба, а вяровачка справа патрэбная. Гэта могуць быць і матузкі на кашульцы, і нейкі мяшочак завязаць, і ў дарогу сабе ўзяць, ці мала што. Вось у гэту адтуліну працягваем нітачку на сябе. Вось яна тут, так? Трымаем вялікім пальцам, а потым вось такім чынам робім 2 васьмёрачкі. Вось, 2 такіх пятлі аказалася на кожным зубчыку нашай рагулькі. Потым ніжнюю пецельку бяром і перакідваем праз верхнюю. З гэтага боку таксама. Адсюль вазьму. Вось так. Потым цягнем за вяровачку сюды ўніз і пацягваем, каб там раўнамерненька лягло. Вось мы пачалі плясці матузок. Потым мы зноў робім вяровачку, васьмёрачку і зноў ніжнюю пятлю здымаем праз верхнюю. І зноў пацягнулі ўніз. Падраўнялі, там падцягнулі, каб роўна лажылася, і зноў васьмёрачка, і зноў здымаем, і такім чынам пляцём, пакуль не будзе наш матузок, вось бачыце, ўжо паказаўся, патрэбнай даўжыні. Ну, вось так, вось яна уецца, гэта вяровачка, так робіцца наш матузок, а зараз пакажу, як скончыць, каб канец не развальваўся, не разлятаўся ў розныя бакі. Вось у нас 2 пятлі, адзяваем іх на адзін зубчык, потым здымаем, нітачку абрэзваем і ў гэтыя 2 пятлі прадзяваем наўскрозь. Потым акуратненька зацягваем. Так, паступова, каб абедзве пятлі зацягваліся раўнамерна, каб не было... От, і ўсё. Вось такі вузельчык атрымаўся, вяровачка, матузочак моцненькі, добра трымаецца. Ну і, уласна, вось такім матузком мацуецца мой каптурык. Вось ён, гэты матузочак, вось гэтая вяровачка мая, з пацеркамі на канцы, каб не вылазілі, і трымае моцна маю прычоску пад чапцом.